У сераду асабісты прыём грамадзян правёў старшыня Шклоўскага райвыканкама Александр Ціток. Выслухаць і дапамагчы – адна з галоўных задач кіраўнікоў рознага ўзроўню, у тым ліку раённага. А лепш разабрацца ў праблемах чалавека можна якраз у час размовы. На чарговы прыём звярнуўся Сяргей Казлоў. Праблема відавочная. Дарога Нікіцін-Чыславені, якой карыстаюцца жыхары населеных пунктаў, прыйшла ў дрэнны стан. Віна сельгасгаспадаркі Вялікія Славені. Менавіта па гэтай дарозе некалькі разоў на тыдзень перавозяцца арганічныя адходы з малочна-таварнага комплексу гаспадаркі. Але дарога на балансе дарожнага рамонтна-будаўнічага ўпраўлення нумар 175. І менавіта яны павінны прагрэдзіраваць дарогу і зрабіць падсыпку. Патрабаванне старшыні райвыканкама Александра Цітка до суботы прывесці ў парадак дарогу ДРБУ сумесна з вінаватымі. А таксама даў распараджэнне ўключыць гэтую дарогу ў спіс на рамонт на 2021 год. Таксама звярнулася жыхарка горада Магілёва, у якой ёсць маёмасць у Каменалаўскім сельскім савеце, і папрасіла дапамагчы ў зямельным пытанні. І, як заўжды, падчас асабістых прыёмаў у ходзе размовы з грамадзянамі былі дадзены канкрэтныя адказы і кампетэнтныя кансультацыі па ўсіх пастаўленых пытаннях. Ва ўсіх праблемах разбіраліся адразу з удзелам кіраўнікоў раённага ўзроўню.